Вітаю вас! У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Дружба народаў з відавочным эканамічным эфектам. Летась тавараабарот паміж Расіяй і Беларусю вырас на 6,3%. За сакавік камітэт дзяржмаёмасці прадаў з аўкцыёнаў 25 аб'ектаў нерухомасці, якія не выкарыстоўваліся. Самым дарагім стаў адміністрацыйны будынак у Браславе. С клопатам аб крылатых весніках вясны. У Віцебскай вобласці устанавілі каля 500 шпакоўняў і амаль 1000 савятнікаў і сінічнікаў. Дружба народаў з відавочным эканамічным эфектам. Летась тавараабарот паміж Расіяй і Беларусю вырас на 6,3%. Рэкордная лічба – 60 мільярдаў долараў. Каля 5,5 паказчык Віцебскай вобласці. Істотна нарасцілі пастаўкі ў далёкія рэгіёны Расіі. З найбліжэйшымі – Смаленскам, Псковам, Санкт-Петербургам і Масквой стаўка не столькі на экспарт, колькі на кааперацыю. Для выхаду на новы ўзровень супрацоўніцтва з даўнімі партнёрамі зроблены вялікі зачин. Есть активный обмен позициями как в части той же самой культурной и гуманитарной составляющей. Это активное взаимодействие по линии здравоохранения, образования, в том числе взаимодействие наших вузов, научное такое сотрудничество. В то же время это экономическое сотрудничество в сфере АПК, в сфере нефтехимии, промышленности в целом. Ну и здесь, наверное, важно отметить такую составляющую, что в последние годы акцент даже начал смещаться уже, наверное, на такой третий этап интеграции именно вот в региональном сотрудничестве. Это переход на развитие, на повышение уровня жизни именно населения наших регионов, областей, совместную работу в части повышения эффективности работы сферы ЖКХ, сферы дорожного строительства. То есть это уже переход именно на базовый уровень, для того, чтобы человек понимал, что союзное государство непосредственно дает ему в его бытовой, скажем так, жизни. 2 красавіка ў саюзнай дзяржаве вялікае свята. Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі. Дагавор аб стварэнні супольнасці брацкіх краін быў падпісаны ў гэты дзень 29 гадоў таму. Менавіта ён стаў адпраўной кропкай у фарміраванні унікальнай інтэграцыйнай мадэлі супрацоўніцтва. У Віцебску з нагоды гадавіны знакавай падзеі па традыцыі арганізуюць вялікі святочны канцэрт з удзелам расійскіх калектываў. Прарыў перамогі. Абласная патрыятычная акцыя «Прарыў перамогі» ў год 80-годдзя перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне пройдзе на ўшацкай зямлі ў 10-ы раз. Арганізацыйнае пытанне абмеркавалі на пасяджэнні аргкамітэта па падрыхтоўцы і правядзенні мерапрыемства ў Віцебскім аблвыканкаме. Акцыя вяртае нас да падзей мая 1944 года, калі партызаны Полацка-Лепельскай зоны прарвалі варожую блакаду. Летась урачыста і эмацыянальна на Ушатчыне адзначылі 80-ю гадавіну прарыву варожай блакады партызанамі Полацка-Лепельскай зоны. У вялікай святочнай праграме урачысты мітынг і тэатралізаваны пралог ля падножжа монумента «Прорыв» интерактивные пляцоўкі. Ключевое событие – это вот деревня Паулья, реконструкция, памятник воинам Красной Армии, партизанам. Всего, по данным, там 60, это братская могила, 60 захороненных. Скульптура представляет из себя партизана и воина Красной Армии, они вдвоем. Вот. И она уже давно подлежала реконструкции. Всем миром, можно сказать так, его восстановили. Вот. Первая часть это будет там проходить, и потом стандартный наш мемориальный комплекс «Прорыв». Митинг и концерт. З першых дзён Вялікай Айчыннай вайны ва Ушацкім раёне стваралася сетка падпольных груп. Вясной 1942-го яны пераўтварыліся ў партызанскія атрады. У маі 44-го партызаны Полацка-Лепельскай зоны прарвалі варожую блакаду. На Ушатчыне свята захоўваюць памяць пра тыя гераічныя падзеі. Азімыя пасевы знаходзяцца ў добрым стане. Спецыялісты Віцебскага зональнага інстытута сельскай гаспадаркі НАН Беларусі правялі маніторынг палеткаў Віцебскай вобласці. Сёлета збожжавая і рапс добра выйшлі з зімоўкі. І гібель у цэлым па вобласці не перавышае 5%.
Гаспадаркі, якія восенню правялі сяўбу ў аптымальныя тэрміны і ўнеслі дастатковую колькасць угнаенняў, маюць добрыя віды на ўраджай. Зараз галоўнае іх своечасова падкарміць. Тэму працягвае Інна Кірыенкова. Такого уже размера молодые корешки. Уже отрастает и точка роста. Вот уже здесь в этом растении уже начинается начало трубкования. Вот уже прощупывается первый узел. Вот эти вот посевы уже можно начинать кормить второй раз. Азімыя збожжавыя сёлета выглядаюць добра, зусім мала пашкоджаных. Спецыялісты гэта тлумачаць тым, што зіма была маласнежнай. Нават лютаўскія маразы не нанеслі вялікай шкоды раслінам. Палеткі з пасевамі сапраўды абнадзейваюць, асабліва ў тых гаспадарках, якія восенню правялі сяўбу строга ў адпаведнасці з тэхналогіяй. Добра перазімаваў сёлета і рапс. У параўнанні з леташнім яго гібель мізэрная. Вымачак вялікіх няма, расліны выглядаюць добра. Вот такая мощная корневая система. И вот оно начинает уже отрастать. Видите, какое стеблевание у него? Хотя это сорт наш белорусской селекции, Николай. Но они уже вот, ой, тут столько стеблей будет. Гаспадаркі в области практычна завершаюць першую падкормку азімых збожжавых і рапсу. Некаторыя уже готовы приступить до другой подкормки. Предпосылки для хорошего урожая есть все. При такой густоте стояния растений. Поэтому в первую очередь это надо подкормить, чтобы дать растениям не сбросить узел кущения, который уже заложен, дать питательные вещества. И вторым делом спасти от вредителей и болезней, так как они тоже хорошо перезимовали вместе с растениями. Надо уже продумать, закупать и фунгициды, і інсектициды. Тым часам аграрыі нарошчваюць тэмпы работ на палетках. Зараз актыўна вядуць сяўбу ранніх яравых культур. У асноўным сеюць авёс і зернебабовыя, кармавыя культуры з высокім утрыманнем бялку. Галоўнае строга прытрымлівацца тэхналогіі. Овес – это культура, которая первая высевается, поскольку семена пленчатые, требуют много влаги. Нужно высевать качественные семена, протравленные, которые соответствуют посевным кондициям. У цэлым па вобласці яравыя збожжавыя і зернебабовыя культуры паселі на плошчы больш за 12 тысяч гектараў. Гэта 10% ад неабходнага. Паралельна аграрыі вядуць узворванне глебы пад будучы ураджай. Інна Кірыенкова, Антон Левін, навіны Віцебск. За сакавік камітэт дзяржмаёмасці прадаў з аўкцыёнаў 25 аб'ектаў нерухомасці, якія не выкарыстоўваліся. Самым дарагім стаў адміністрацыйны будынак у Браславе. Раней тут размяшчалася праектна-вытворчае архітэктурна-планіровачнае бюро. За 41 тысячу рублёў яго купіла прыватная кампанія з Віцебска. Сярод аб'ектаў, якія знайшлі новых уласнікаў, ёсць і пабудовы сельскагаспадарчага прызначэння. Напрыклад, малочна-таварныя фермы ў Шумілінскім і Сенінскім районах. Дзяржаўны бюджэт с пачатку года пополнился на сумму 430 тысяч рублей. Всего в этом году запланировано вовлечь в хозяйственный оборот и снести 1030 объектов недвижимости. В их число входят как старые объекты, ранее не проданные на аукционе, так и новые, полученные от предприятий банкротов и выявленные в ходе проведения инвентаризации. Основным способом вовлечения в хозяйственный оборот имущества определена его продажа на аукционе, в котором принять участие может любой желающий. При этом могу отметить, все объекты, запланированные к продаже в 2024 году, были выставлены комитетом на аукцион, и если покупатель не находился, то назначались повторные аукционы. Так, в прошлом году по 387 продаваемым объектам было назначено порядка 1100 аукционов. Помимо этого используются такие способы вовлечения, как сдача имущества в аренду, безвозмездная передача, использование в собственных целях. А объекты, находящиеся в аварийном состоянии, запланированы на снос в первоочередном порядке в целях наведения благоустройства на земле. Па колькасці аб'ектаў нерухомасці, вернутых у гаспадарчы абарот, Віцебская вобласць у апошнія гады займае лідзіруючую пазіцыю сярод усіх рэгіёнаў краіны. Народны кантроль. Грамадская прыёмная прафсаюзаў будзе працаваць у Віцебску ў чацвер 3 красавіка. Звярнуцца можна асабіста па адрасе вуліцы Калініна, 4, кабінет 215, альбо па тэлефоне 8 02 12 26 18 48. Прапановы будуць прымаць з 11:30 до 20 гадзін 30 хвілін. Спецыялісты Віцебскага абласнога аб'яднання прафсаюзаў гатовыя выслухаць заўвагі і пытанні жыхароў і гасцей Віцебской области по удосконалению ситуации на споживецком рынку.
Тым часам віцебскі астрафатограф зрабіў кадры першага ў 2025 годзе сонечнага зацьмення. Яно было частковым, месяц закрываў каля 5% сонечнага дыска. Асобныя фазы астранамічнай з'явы маглі назіраць жыхары нашай краіны. Свой таймлапс Уладзіслаў Варанецкі здымаў каля 2 гадзін. Дакладна разлічыць час, правільна падабраць оптыку і абсталяванне – задача не з лёгкіх. Але толькі так можна зрабіць унікальныя кадры. Астрафізікі адзначаюць, што зацьменне сонца адбываецца толькі ў фазе маладзіка. Гэта вельмі кароткі перыяд, калі месяц знаходзіцца на адной лініі паміж зямлёй і сонцам. Для бяспечнага назірання за гэтай з'явай трэба выкарыстоўваць спецыяльную абарону для вачэй. Наступнае сонечнае зацьменне, якое можна будзе назіраць у Беларусі, чакаецца восенню 21 верасня. Совместно с участниками астрономического клуба «Гелиос» мы решили провести уличное наблюдение, где любой желающий мог подойти и посмотреть, как это все проходит. Для съемки мы использовали камеру, телескоп в связке и специальную защитную пленку, которая снижает интенсивность солнечного света в 100 тысяч раз. В процессе съемки мы сделали 670 кадров. И затем это все откадрировали, свели все воедино. И у нас получился таймлапс, который уместился буквально там в 12-13 секунд. И можно было наблюдать за короткий промежуток времени, как же вот происходило частное солнечное затмение. Летом мы планируем выезжать, снимать метеорные потоки. Это тоже довольно интересное событие. Я думаю, что у нас должно все получиться. Астрафатаграфіяй Уладзіслаў Варанецкі захапляецца больш за 20 гадоў. Здымаў месяцовае зацьменне, рух нябесных цел вакол палярнай зоркі, серабрыстыя аблокі і яшчэ шмат цікавых астранамічных з'яў. Яго унікальнымі кадрамі транзіту МКС па дыску месяца, а потым і на фоне сонечнага зацьмення некалькі гадоў таму захапляліся сусветна вядомыя касманаўты. С клопотам аб крылатых весніках вясны. У Віцебскай вобласці установілі каля 500 шпакоўняў і амаль 1000 савятнікаў і сінічнікаў. Экалагічная акцыя – даўняя першакрасавіцкая традыцыя. Эколагі Віцебшчыны праводзяць яе штогод у Міжнародны дзень птушак. Пералётныя якраз вяртаюцца ў беларускі край і маюць вялікую патрэбу ва ўтульных хатках. А ўсяго нашу краіну насяляюць звыш 300 відаў птушак. Сярод іх нямала чырванакніжных, захаванне і павелічэнне папуляцыі якіх знаходзяцца пад аховай дзяржавы. Один из многочисленных занесенных в Красную книгу Республики Беларусь – это малый подорлик, хищная птица, может обитать как в лесных массивах, иногда залетает на открытые пространства. Самым знаменитым будет черный аист. На одного черного аиста может приходиться около 1000 белых. Міжнародны дзень птушак – найстарэйшае свята экалагічнага календара. Яго адзначаюць з 1906 года. Галоўная мэта – захаваць віды і колькасць птушак на планеце. Следчыя устанавливаюць абставіны гібелі 2 чалавек на пажары ў Пастаўскім раёне. Ратаўнікі знайшлі целы загінуўшых пры ліквідацыі ўзгарання ў вёсцы Хрыстова. На месцы здарэння працуе следча-аператыўная группа. На месте происшествия работала следственная оперативная группа. Проведен осмотр. Назначены необходимые экспертные исследования. Предварительная причина возгорания – неосторожное обращение с огнем при курении. Все обстоятельства произошедшего будут установлены Пастаўскім районным отделом Следственного комитета в ходе проверки. Улічваючы вялікую колькасць пажараў з гібеллю людзей, следчыя ў чарговы раз нагадваюць пра неабходнасць выканання элементарных правілаў пажарнай бяспекі. Не дапускаць неасцярожнасці пры курэнні, не пакідаць без нагляду электрапрыборы, правільна эксплуатаваць печы, устанавіць аўтаномныя пажарныя апавяшчальнікі. У Віцебску стартавала першынство паўночнага рэгіёна па баскетболе. Спрэчку на паркеце вядуць 14-гадовыя юнакі. За апошнія гады спаборніцтвы сабралі рэкордную колькасць каманд – 6 баскетбольных дружын. Яны прадстаўляюць Оршу, Полацк, Віцебскі раён і абласны цэнтр. Арганізатары не дзялілі ўдзельнікаў на падгрупы, а праводзяць турнір па кругавой сістэме, каб сапернікі правялі максімальную колькасць сустрэч. Па выніках абласных стартаў на базе каманды «Перамогі»
пераможцы будзе сфарміравана зборная каманда Віцебскай вобласці. Яна будзе абараняць гонар Прыдвінскага краю на рэспубліканскай арэне. Отрадно, что очень давно уже у нас так не было, что собралось аж 6 команд. Обычно максимум 3-4. Вот. Очень приятно. Ну, возраст нужно считать среднеюношеский такой, который уже показывает какие-то хорошую подготовку. Во время тренировок больше на командную работу обращали внимание. В атаке и в защите играю в среднем нормально. Оппонентов будем обыгрывать командной работой, пасами, разыгровками. Играю я не так давно, я занимаюсь 1,5 года в школе «Аквилон». Ну, форму набрали, я думаю, неплохую, есть шансы выиграть. Лучше мы играем, наверное, в нападении под кольцом. Больше будем забивать из-под кольца, чем с дальней дистанции. Першынство Рэспублікі Беларусь по баскетболе сярод юнакоў 2010-11 гадоў нараджэння пройдзе з 23 па 27 красавіка ў Гомелі. А Віцебск на гэтым тыдні прыме яшчэ адзін баскетбольны турнір. 4-5 красавіка тут будуць ладзіцца гульні 4-го тура дзіцяча-юнацкай баскетбольнай лігі. У адным кроку ад выхаду ў фінал Кубка прэзідэнта. Хакейны клуб «Віцебск» правёў 4-й выязны матч паўфінальнай серыі супраць Гомеля. Гульня атрымалася ўпартай і малавыніковай. Адзіную шайбу ў гэтым паядынку віцяблянін Александр Гончароў закінуў у другім перыядзе. Падапечныя Романа Юпатова ўзялі верх з мінімальным лікам 1-0 і павялі ў серыі 3-1. Пяты матч накаут-раунда да 4 перамог каманды правядуць у Віцебску 2 красавіка. Важная и самая цікавая навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. З вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебск-облгидромета, у ближайшие сутки у вобласти будет переменная воблачность, без опадков. Ветер полночный 5-10 метров за секунду. Днем местами порывы до 14 метров за секунду. Температура повітря ночью плюс 2-7, днем 12-17 градусов тепла. У Витебску переменная воблачность без опадков. Ветер полночный 5-10 метров за секунду. Днем порывы до 12 метров за секунду. Температура повітря ночью плюс 3-5, днем плюс 12-14.